У Магілёве зафіксаваны першы ў гэтым годзе выпадак шаленства кошкі. У прыватным сектары ў раёне Лупалава гаспадар спачатку адваяваў ад хворай кошкі сваю хатнюю сабаку. Потым кошка накінулася на мужчыну, ён вымушаны быў абараняцца. Потым выклікаў ветэрынарную службу, якая пацвердзіла факт шаленства кошкі. Сабака быў прышчэплены, а вось мужчына зараз праходзіць курс вакцынацыі. Па словах эпідэміёлагаў, у Магілёве і Магілёўскім раёне штогод пасля пакусу бадзячымі жывёламі да медыкаў звяртаюцца 1300 чалавек і робяць прышчэпкі супраць небяспечнага віруса. Да кожнага факта пакуса чалавека жывёлы спецыялісты адносяцца вельмі сур'ёзна. Так і ў раёне Лупалава брыгада спецыялістаў працавала адразу пасля здарэння. Провели подворные обходы, порядка 160 домовладений. Было опрошено более 200 жителей, которые проживают в этом районе. С этой кошкой никто не контактировал. Необходимо, чтобы была более полная регистрация домашних животных. А почему? Потому что вакцинация животных против бешенства бесплатная. Вот, в государственных клиниках, в нашей ветслужбе, в филиалах этих, в районной ветстанции. А вакцина выделяется под количество собак и кошек зарегистрированных.